У эфіры Белсату навіны. Коротка пра галоўныя падзеі раніцы серады 4 чэрвеня. Паваленыя дрэвы, пабітыя дахі, пашкоджаныя аўтамабілі. Гэткую шкоду нарабіла стыхія на Гомельшчыне, дзе ратаўнікі працягваюць ліквідаваць наступствы учорашняга навальнічнага фронту. Все окна завалило, весь балкон, весь первый этаж завалило деревьями. Обратилась, видела, рядом работают сотрудники МЧС Беларуси. Обратилась за помощью, потому что просто была в шоке, не знала, что мне делать. Агулам ратаўнікі 10 разоў надавалі дапамогу ў распілоўванні дрэваў. Апрача Гомля непагадзь закранула Лельчыцкі, Рэчыцкі і Ельскі раёны. Паводле аператыўных звестак Міністэрства надзвычайных сітуацыяў, у 3 раёнах вобласці, а таксама ў Гомлі, зафіксавалі як мінімум 31 выпадак падзення дрэваў. У населеных пунктах назіралася кароткачасовае вымыканне электрычнасці. Праз кепскае надвор'е ў яшчэ адным раёне Гомельшчыны, Жлобінскім, здарылася жудасная аварыя, дзе загінулі адразу 3 асобы. У Міністэрстве ўнутраных справаў апавялі падрабязнасці здарэння. Паводле папярэдніх звестак, каля вёсцы Дубрава 52-гадовы кіроўца аўтамабіля «Рено» пры небяспечных умовах не даў рады з кіраваннем і ўрэзаўся ў цяжкавік на сустрэчнай паласе. У выніку загінулі кіроўца і 2 ягоных пасажыраў – 54 і 63 гадоў. Яшчэ адна пасажырка, 28-гадовая жанчына, цяпер у шпіталі. На даручэнне міністра ўнутраных справаў на месца здарэння выязджаў кіраўнік рэспубліканскага ДАІ Віктар Родчанкаў. Павіншаваў дыктатара з пераабраннем і напаіў гарбатаю. Кіраўнік Кітаю Сі Цзіньпінь прыняў у сваёй рэзідэнцыі Лукашэнку, які з пазаўчора з візітам у Паднябеснай. Лукашенко падзякаваў кітайскаму лідару за запрашэнне. У сваю чаргу Сі Цзіньпінь запрасіў яго ў Кітай з чарговым візітам. Гэтым разам у верасні, калі ў Кітаі з парадам будзе адзначацца перамога ў Другой сусветнай вайне. А таксама на саміт Шанхайскай арганізацыі супрацы. Гэта ўжо 15-я паездка Лукашэнкі ў Паднябесную за апошнія 30 гадоў. Падчас гэтай апошняй сустрэчы дыктатар заявіў, цытата, што «Кітай вытрымаў і не дазволіў зламаць сусветнага парадку». Вы очень правильно отметили основную особенность нынешнего времени – беспрецедентное давление со стороны Запада на нас, прежде всего на Китайскую Народную Республику. И сегодня взоры многих государств, как и Беларуси, обращены к вам, в Пекин. Расійскія беспілотнікі зноў атакавалі Харкаў. У выніку ў горадзе адразу ў некалькіх месцах узніклі пажары, паведаміў кіраўнік украінскага абласнога цэнтру Ігар Тэрыхаў. Агулам расійскія войскі запусцілі 10 дронаў, а перад гэтым горад пацярпеў ад ракетнага ўдару. Ратавальныя службы лакалізавалі 4 пажары, у выніку якіх 1 чалавек пацярпеў. Напярэдадні Расія нанесла масаваныя ўдары па Сумах, а таксама Харкаўшчыне, Чарнігаўскай і Адэскай вобласцях. Тады загінулі 5 асобаў, дзясяткі пацярпелі. Менскія ўлады плануюць закрыць на рэканструкцыю сталічны музычны тэатр. Пра гэта дзяржаўнаму выданню «Мінск новасці» апавяла кіраўніца аддзелу культуры гарвыканкаму Кацярына Лушына. Са слову чыноўніцы, будынак беларускага дзяржаўнага акадэмічнага музычнага тэатру на вуліцы Мяснікова ўжо даўно патрабуе рэканструкцыі. Закрыць яго на рамонт плануюць у пачатку наступнага года, пасля святкавання ў студзені 55-гадовага юбілею тэатру. Плануюць цалкам абнавіць усё абсталяванне, сцэну, залы ды іншыя памяшканні. Лушына падкрэсліла, пра спыненне дзейнасці тэатру не ідзецца. На час рэканструкцыі ўжо шукаюць альтэрнатыўныя пляцоўкі для музычных пастановак. Служба эвакуацыі фонду салідарнасці «Байсол» сёлета ўдалося эвакуяваць з Беларусі больш за 75 былых палітычных вязняў і асобаў, якія зазналі рэпрэсіі, апавёў на сваёй фэйсбук-старонцы кіраўнік фонду Андрэй Стрыжак. У канцы сакавіка Стрыжак у інтэрв'ю праекту «Обычное утро» зазначаў, за першыя 3 месяцы камандзе фонду ўдалося вывезці з краіны 29 чалавек. Можна зрабіць выснову, што за красавік і травень колькасць эвакуацыяў значна павялічылася і склала не меней за 46 асобаў. Акрамя таго, са слову Стрыжака, з пачатку года «Байсол» выплаціў рэпрэсаваным беларусам ужо болей за 500 000 еўраў. Выступаючы ў канцы траўня на канферэнцыі беларусаў за межа ў Варшаве, Стрыжак апавёў, што абмежаванні фінансавання НДА, уведзеныя новай амерыканскай адміністрацыяй, закранулі і працу «Байсолу», таму колькасць і аператыўнасць апрацоўвання заявак камандаю могуць найбліжэйшым часам значна пацярпець.
Цягам траўня на свабоду з беларускіх турмаў выйшлі мінімум 51 палітычны вязень, паведамляе праваабарончы цэнтр «Вясна». З іх 42 асобы вызваленыя ў межах гэтак званага памілвання ад Лукашэнкі. Сярод вызваленых перад 9 траўня 18 жанчын і 24 мужчыны. 13 вызваленых маюць непаўнагадовых дзяцей, двое шматдзетныя бацькі. 10 42 вязняў узростам 50 гадоў і старэйшыя. З 2020 года па адбыцці турэмных тэрмінаў на волю выйшлі больш за 1550 асуджаных паводле палітычных справаў. На сёння за кратамі застаюцца 1183 асобы, прызнаныя палітычнымі вязнямі. Аднак гэты лік можа быць значна большы з прычыны адсутнасці доступу да дакладнай інфармацыі, зазначаюць праваабаронцы. Але нават пасля выхаду з калоніі палітычныя вязні не маюць магчымасці паўнавартасна вярнуцца ў жыццё. Напрыклад, знайсці працу. Пра бар'еры і схаваныя рэпрэсіі з боку дзяржавы для былых палітзневоленых апавяла ў эфіры праграмы «Студыя Белсат» праваабаронца Марына Касінерова. Это кажется, что вот ты вышел из колонии, ты свободен и можешь делать, что хочешь. Но люди остаются в списках экстремистов, люди остаются в списках террористов, что почти невозможно обжаловать. А когда ты находишься в списках террористов, например, ты не можешь открыть буквально банально банковский счет, из-за чего тебя не могут взять на работу, потому что там нужна карточка, а тебе ее открыть не могут. И множество вот таких ограничений не дает возможности даже пытаться найти какую-то работу, кроме того, что когда люди приходят к работодателю, смотрят на их резюме, понимают, где люди находились, они стараются, уже бывшие политзаключенные считают, что нет смысла скрывать, что они находились в тюрьме, потому что это так или иначе вскроется, раскроется, и им отказывают, их просто не принимают на работу. Рост спажывецкіх цэнаў у Беларусі цягам апошніх месяцаў пераганяе запланаваныя ўрадам паказнікі. У гадавым вымярэнні інфляцыя сягнула 6,5% замест запланаваных 5%. Прычым даражэюць не толькі харчы, але і нехарчовыя тавары ды паслугі. Нашыя калегі з інтэрнэт-старонкі Белсату паглядзелі, колькі каштуе базавы набор сродкаў асабістай гігіены і бытавой хіміі у айчыннай сетцы «Остров чистоты і вкуса» ў Беларусі ды ў сетцы «Росман» у Польшчы. Для параўнання былі абраныя 14 асноўных тавараў ад зубной шчоткі да капсулаў для мыцця. Усе маюць аднолькавае апісанне і фасоўку ў Беларусі і Польшчы, аднак могуць адрознівацца краінамі-вытворцамі. Параўнанне рэгулярных цэнаў, то бок без уліку зніжак, паказала, што брытвы ды шэраг іншых тавараў каштуюць менш у Польшчы, а вось лак для валасоў або крэм для цела таннейшыя ў Беларусі. Пры гэтым палякі на свой заробак могуць дазволіць сабе больш, чым беларусы. З падлікаў нашых калегаў на суму сярэдняга намінальнага налічанага заробку жыхар нашай краіны можа купіць амаль 10 набораў абраных гігіенічных тавараў. У Польшчы за сярэдні заробак можна набыць крыху больш за 26 такіх набораў. А вось як беларусы ацэньваюць асартымент бытавой хіміі і касметыкі ў краіне, чытайце на belsat.eu. У Мядзелі на Меншыне гаспадыня прыватнага дому на вуліцы Нарачанскай сутыкнулася адразу з 15 нечаканымі гасцямі. Пад столю аднаго з пакояў яна знайшла гняздо кажаноў. Жанчына звярнулася па дапамогу да ратаўнікоў. Пасля таго, як іх дасталі, жывёлінаў адпусцілі на волю. Далей без каментара. Больш падрабязная інфармацыйная карціна дня ў вечаровым эфіры аб'ектыву і студыі Белсат. Я ж заклікаю вас падпісвацца на нашыя сацыяльныя сеткі ды да актыўнасці пад гэтым выданнем у Ютубе. Але не забывайцеся на захады ўласнай лічбавай бяспекі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.